Продукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Ешь, пакуль не запяеш. А мы Юр'я й пачынаем, а мы Юр'я пачынаем. І не толькі Юр'я мы пачынаем. Прывітанне, сябры, з вами зноў кулінарна-музычная праграма «Еш, пакуль не запяеш» і бяссменныя вядоўцы Іван Кірчук і Сяржук Марку. Прывітанне, сябры, яшчэ раз. І Іван Іванович ужо азначыў тэму, якая у нас сёння будзе фальклорная. Гэта свята Юр'я. Свята Юр'я будзе абавязкова далей, але трэба патлумачыць ўсё ж такі, што мы будзем сёння гатаваць. Гатаваць мы будзем сапраўдныя зразы, не тыя зразы, што ўжо зараз все прызвычаіліся, што гэта зноў-такі бульбяная нейкая страва. Але бульбяная страва гэта ўжо найноўшая такая знаходка, а ўсё ж такі робіцца яна з мяса. Такая мужчынская будзе. Пастуховская. Пастухоўская мужчынская страва, сапраўды. У нас, глядзіце, што ёсць. Ну, трэба па рэцэпце класічным белыя грыбы. Самыя белыя грыбы у нас атрымаліся шампіньёны. Таму што сёння яшчэ не сезон, так, яшчэ не час. Ялавічына патрэбна абавязкова. Гэта, ну, калі хто раптам не ведае, як гэта па-руску, это говядзіна. Гэта класічныя зразы непасрэдна з ялавічыны. І яе трэба адбіць спачатку, таму, каб яны былі больш такія сакавітыя, смачныя, і я зрабіў гэта загадзя. Вось. І на начынне нам спатрэбіцца цыбуля, крыху такога сала грудзінкі, грыбы, зеляніна і яшчэ шклянка паніровачных сухарыкаў. Продукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Я пачну з сала, якое нас уже адразу дасць тлушч на патэльні, і потым будзем дадаваць астатняе. Ну, а Іван Іванович пачне, напэўна, распавядаць нам пра цікавае, цудоўнае свята Юр'я. Што за свята, калі святкуецца, з гэтага пачнем. Ну, хочется сказать, что его святкавалі наши продки. Видать, у нас ніяк не атрымаецца, потому что у тебе конік ёсць у хаце? Нема. Ну, то толькі Коровка- керамічны. Коровка ёсць, нема, авечачкі нема. Потому что гэта свята пастухоўскае, вядома, што гэта першы выган жывёлы ў поле, а ў старадаўнія часы можна толькі сабе ўявіць, што азначала, калі ты маеш коніка. Ну, відаць, калі сёння Багаты гэта чалавек. параўнаць з машынай. Ёсць машына, ты можаш Машына ёсць. даехаць, вось, маеш коніка. Але поле ніяк не машыны. Так, не накорміш. Таму вельмі рыхтаваліся, і гэты першы выган, зразумела, меў розныя магічныя сродкі. Дзяды ў гэта верылі, напрыклад, бралі, вось у тебе якраз яйко ёсць. Як гэта яечка цэленькая, кругленькая, няхай заўсёды моя скацінка будзе сытая і поўная. І клалі на парог, каб пераступілі конікі, волікі. Або бралі замок, замыкалі яго і казалі: я рот замкну ўсім звярам, збірайцеся, а ключ нясу пад латыр камень, маім словам, ключ і замок. І так таксама 3 разы прагаворвалі. Не толькі на вяселле гэтыя замкі, так? Ну, гэта ўжо, ведаеш, гэта мода, відаць, на замкі. Здаецца, у старадаўнія часы людзі верылі ў каханне больш, чым у замок, якія вісяць зараз на мастах. Я думаю, што гэтага зусім не было. Это новае. Ну, і цікава тое, што лічылася, што ў гэты час Юр'я можа ператварацца у белага ваўка, або ж можа ездзіць на ваўку белым, і ён замыкае пашчы ўсім звярам, каб яны не ўхапілі нідзе
там будем казаць коніка, ці воліка, ці кароўку. А ўжо ў восені, бо у нас два Юр'я. Адзін веснавы, а другі ёсць на Ну, восень. веснавы, як сёння. Так, так. Ну і гурт Троіца зноў-такі зразумею. Мне тут сядзіць веснавы Юрый, а тут сядзіць якраз Паўлоўскі, восеньскі. Павловскі, восеньскі, а Дмітрыў... Юр'я абое. Вось. Таму мне гэта свята вельмі падабаецца. От нават тут прынёс паказаць, граць не буду. Гэта флейта зроблена з косці ваўка. Вось І- заўжды Іван Іванович прыязджае куды-небудзь са спектаклямі, са сваёй дарожкай і паказвае. Дзеці заінтрыгаваны, усе чакаюць, калі ён задзейнічае, Пачне іграць. пачне іграць, а ён заўжды кажа, не буду Але іграць. майстар казаў, калі я зайграю, прыйдуць ваўкі, а ты яшчэ не падрыхтаваў зразу, што яны будуць можа, есці. можа, Цябе і мяне загрызуць. напрыканцы можа зайграць. Ну, можа паказаць, што Карміць гэта. ваўкоў. Ну, але мне вось гэта цікава, што ён можа ехаць на белым коніку Ягоры, яго не відаць, толькі конік белы ходзіць, або воўк. Але каб зразумець, што на ім сядзіць святы Ягорый, воўк павінен, ну, нібы цягнуць некую вагу на сабе, таму што павінна быць адкрыта пашча. Яму цяжка цягнуць. Ну і зразумела, што адмыкаецца зямля, таму што пачынае расці трава, і вось, ну, на гэтыя моманты ёсць розныя песні, напрыклад, ох і Юр'євай маці, ох і Юр'євай маці, дай по ринку ходила, ключики збирала, Васильоса гукала. Василёцы малойцы, Василёцы малойцы, выганяйте кароўцы. Як печ стаіць на месцы, каб моя скацінка заўсёды была на месцы. Але гэта з гліны, мне здаецца, гэта вельмі познія працы, таму што больш рабілі з дрэва або з чаротак. Ось я ўзяў чаротку паказаць, Александр Блахіна, майстар з Ліды. А, гэта такія, которые маленькія, але гук у іх... Ну так, гэта камыш, па-руску, так, чаротка. Можа закрывацца воскам, можа рабіцца такі язычок. Я заўсёды студэнтам кажу, можаце сесці самі паспрабаваць, не цяжка. Таму што вось вы зрабілі сабе язычок, а потым адну адтулінку, яно ўжо будзе іграць. Не трэба ісці ў краму, купляць дарагі інструменты. Рабіць, Всё лёгка. Як нашы дзяды. Так, ну што, мы нашы гэтыя сальцы грудзінку адпраўляем ужо на патэльню. Так, оп, хай яна тут будзе тапіцца, а мы будзем наразаць цыбулю далей. Пакуль будзе Пасечам. цыбулю, хочу сказаць, што зноў-такі існавала і шмат песень, звязаных з першым выхадам жывёлкі ў поле. Напрыклад, ёсць такая «Ай, нуце коровачкі». Ой, нуце коровочки, ой, нуце коровушки. Ідуть до муки, як трубочки, ідуть до муки, як трубочки. Несуть молочко да юночку, несуть молочко да юночку. Ай, нуце коровочки, ой, нуце коровушки. Мне так падаецца, што у беларусаў на кожны крок жыцця была песня, таму што дзе не паглядзі на нейкі фрагмент абраду ці свята, заўсёды будзе нейкая песня, будзе замова, або нейкі іншы тэкст, які дапамагаў людзям. Вы казалі, што на вяселле, толькі вясельных, амаль 300. Ну, гэта тое, што вядомае. Вядома, да 400 песень, А, якія да 400. спявалі на вяселлі. Тут таксама шмат песень. Раз пастухі выходзілі ў поле, зразумела, што бралі з сабой і дзетак, каб ты таксама прывыкалі, таму што сёння ёсць дзіцячы садок, так, платны-бесплатны. А ў той час дзецюкі хадзілі з дзядамі, тыя распавядалі, відаць, страшэнныя гісторыі, нават і пра ваўкалакаў, калі ў начное хадзілі. Таму дзеці шмат чулі розных міфалагічных апавяданняў.
Ну і нават дзіцячая песня «Пасу-пасу авечачкі, недалёкая рэчачкі, воўк за гарой, шэры за крутой, я ваўка не баюся, кіем я баранюся, гэй, шэры воўк, гэй, крывы бок». Цуд. Ну, сапраўды, мне таксама давялося на вёсцы пахадзіць у поле з дзедам, і гэта быў заўжды цудоўны час, калі можна было пачуць ад яго нейкія гісторыі. Но наколькі міфалагічных не, а з жыцця, з яго з працы было вельмі цікава даведацца. Таму што так жа звычайна, што ў вёсцы часу ж няма. Трэба ж працаваць нешта рабіць. А там ужо... Тэлевізара не было яшчэ. Не, ну ў мой час было. Не, так. І тады ўжо як заляжаш у поле, якую былінку там у рот засунеш, там пасмактаць, і гэтыя гісторыі, яны адна за адной ліліся. Так. Ну, ты ж ведаешь, что я збираю фольклор и збирал, пачынаў давно, недзе з 83-4 года. И вот одна з першых экспедиций, зараз можно успомнить, что Брагинец Ирина Ивановна з вёскі Старыя Юрковичи в Любольскім районе, и она сядзела на пячы, калі я зайшоў у хату, адчыніў дзверы, прывітаўся, кажу: «Добрый день, бабулька, мне сказали у клубе, что вы ведаете песни». И она, не чакаючы, пакуль достану магнитофон, заспявала: «Да была земля не свянцоная, да были люди не хрещенные, не верили Господу Богу, верили лихому цмоку. Давали цмоку что день по оброку, что день по человеку. Пришла пора до самого цара, хоть ты сам иди, хоть жану выводь». И вот тады Юрия сослал Господь с неба, с конем, сядлом, и той взял цмока на ланцуг, дал дзяўчыне и сказал: «Вядзі по всему свету, каб старые люди дивовалися, от старой веры одлякалися, каб старые люди и в церковь шли, а малых детей до Христа не шли». Воя. То есть вот и паганство заўсёды пытаюсь, вось вам и христианство. Ну, у нас, дарэчы, таксама у Віцебску ёсць легенда, звязаная з цмокам і з Юр'ем, таму што ёсць у нас Юр'ева горка, яна так і называецца. І таксама казалі, што жыў на Віцебшчыне у нас тут у Віцебску цмок, якога прыйшоў гэты святы Юр'я і яго забіў. І там на гэтым месцы яшчэ з'явілася крыніца, якая і па сённяшні дзень існуе. І калі вы захочаце на выходны прыйсці набраць вадзіцы, дык трэба яшчэ і чаргу пастаяць добрую. Вось. І калі паглядзець са здымкаў такіх зверху, ну як са спутніка, то там сапраўды Юр'ева гара, яна ў выглядзе цмока. Цмок забіты, распрасцёрты. Так, можна наразаць і таксама і гатаваць. А мы пакуль што грыбочкі, да, наразаем, калі хто не заўважыў. І гэты вобраз, ён можа існаваць не толькі ў Віцебску, таму што гэтаму святому пакланяліся, верылі, прасілі дапамогі. Георгій Победоносец, што ж, ну так, не толькі кароўкамі займаўся. О, а ў чым, Іван Іванович, прынцыповае нейкае адрозненне паміж Юр'я, які святкуецца ўвосень, і які вясной? Ёсць нейкія такія? Ну, ёсць. Ну, гэта зразумела, будуць іншыя песні, таму што мы Юр'я пачынаем, але ёсць песні, якія замыкаюць гэта кола, і ўжо трэба рыхтаваць скацінку зноў, каб яна вярталася ў хлявы, і павінна быць і ежа, прыпасы розныя. Але ж, напэўна, былі нейкія замовы зноў такія, як са скацінкай, там же шмат чаго. Я сустракаў больш тых замовак і на пачатку, таму што трэба аберагаць скаціну, якая будзе ў полі летам, пад восень. Карацей, як заўжды, хрысціянства і язычніцкія карані ўсё пераплецена. Ну, нашы продкі нічога не адкідвалі. Яны думалі так, калі мы гэта будзем таксама гаварыць, можа і гэта дапаможа. Ну, трэба дамаўляцца і там, ну, раптам. Так. Не трэба сварыцца ні з кім. А вось яшчэ пра
свой строй распавядзіце, і што на вас. Я памятаю, што гэта такая кашуля афрыканская, з Афрыкі. Так, гэта таксама з Афрыкі. Што? Гэта беларуская. Што шапка. гэта з Афрыкі такое? Ведаеце, гэта розныя ўпрыгожванні, а так атрымалася, што дзякуючы Троіцы, ну, трошкі фестываляў маем, амаль 100 міжнародных, я кажу, ад Малайзіі да Партугаліі, Чылі. Ну і на кожным фестывалі сустракаюцца музыкі, якія апранаюцца ў розныя этнічныя, будзем казаць, кашулькі, шапачкі, і гэтага даволі шмат. Но мне заўсёды хацелася мець нейкі свой такой стыль і, ну, адрознівацца трошкі. І калі, ну, напрыклад, сёння ўжо Троіца святкавала 21 год мы адсвяткавалі. З чым шчыра віншуем гурт Троіца. Дзякуй. Спадзяемся на канцэрты, які не толькі ў Віцебску адбывацца, каб такі вялікі тур па ўсёй Беларусі. Ну, маем запрашэнне, але ведаеце ж самі, хутка паедзем. Ну і вось некалькі гадоў, там 5 ці 7, я зараз уже і не памятаю, у мяне заўсёды быў нейкі адзін строй, у гэтым строі мяне акуляры чорныя, у гэтым шапачка чорная, у гэтым мне ўжо пазнавалі нават у Маскве ці ў Піцеры, калі я прыязджаў, без гэтай шапачкі, казалі, гэта ж Троіца. А потым, калі я пабачыў гэтыя розныя, будзем казаць, этнічныя адзенні, якое існавала на розных фестывалях, мне захацелася таксама мець. Канцэртаў шмат, хочацца перапранацца, і я імкнуся на вашых перадачах нешта адзяваць такое непадобнае, будзем казаць, да іншых. Кожны раз здзіўляць. Я артыст і маю права на тое, каб мой вобраз, ну, дапаўняўся, будзем казаць, нейкімі рэчамі, якія маюць таксама сваю нейкую энергетыку, таму што яны звязаны з этнасам іншых краін. А ў сувязі з тым, што ёсць 7 нот і на іх пабудавана музыка ўсяго свету, то я думаю, што гэтыя рэчы маюць нейкае дачыненне да мяне. Мы з Троіцай граем фольк-фьюжн або прагрэсіў-фольк, таму ўсё, што я маю, і нават у моноспектаклі, гэта маі фантазіі, маі ўпрыгожванні. Таму тут і не толькі беларускія інструменты, напрыканцы прагучыць дуда Дзяніса Сухога, які вырабіў гэты музычны інструмент 199. Амаль юбілейны. Ну так. І яго інструменты знаходзяцца ў музеях свету. Таму вось ён прагучыць напрыканцы. Інструменты зноў-такі беларускія, украінскія, тут больш такія... А вось гэта што такая нейкая, як гэта? Кнут? Не кнут. Пугачак, не? Гэта, ведаеце, каб захоўваць музычныя інструменты, яшчэ трэба больш аддаць грошай. Напрыклад, у мяне вельмі выдатныя кейсы дарагія, каб усё давесці. Таму гэта кейсік пад чаротку. Маленькая чаротачка, кейсік. І ты можаш павесіць сабе на бок ці на шыю і хадзіць, калі спатрэбіцца заіграць, напрыклад, там паклікаць кароўку. Ну, я не браў шмат жалеек, таму што у мяне ёсць жалейкі, якія маюць не рог, а бярэсту, і зноў такія прыгожыя. А тут была такая тыква, гэта украінскі буська, але не зламалася. Александр Блахін узяў, бачыць, гарэха і зрабіў. Зараз яна зноў-такі узмацняльнік такі, як у дудзе. Таму мне падабаецца, гэта Украіна і Беларусь. А вось там яшчэ нешта з драўлянай ручкай, як рэжысёр наш сказаў, гэта што там? Не. Гэта я сабе зрабіў, каб шукаць нейкія, будзем казаць, гукі. Больш яркія, больш такія. А гэта Цібет. А гэта зноў Беларусь. Усё яно, бачыце, працуе. Прычым вынаходніцтва ваша, я так разумею. Так. Абсалютна, прыдумачка. Ну, і валдайскі яшчэ званочак. Таму мы шмат выкарыстоўваем, а на сённяшні дзень мой сольны праект «Спадчына загінуўшых вёсак», які ўвайшоў цалкам амаль у моноспектакль «Дарожка моя», а можна хваліцца, што за 2 гады амаль 60 выступаў было. Гэта даволі шмат у розных гарадах, і ў Канадзе, і ў Расіі на фестывалі «Крутушка». Таму таксама ўсіх здзіўляе, будзем казаць, той набор музычных інструментаў, тыя маскі, лялькі. Зусім недавно мае лялькі пачалі танцаваць, дзякуючы Віктару Дробышу. Вось, бачу ў сацыяльных сетках, там, дзе за нагу вы чапляеце нейкую вяровачку. Так. Сам іграю, калі гэтай вяровачкі не відаць, ну, атрымліваецца карабас-барабас, натуральна. Так, ну што, у нас ужо амаль што фаршык гатовы для начыння нашых зраз, і хутка мы будзем ужо перакладаць у нейкую місу ці талерачку. Зараз тут гляну, што як лепей зрабіць, і будзем начыняць. І глядзіце, трэба будзе зварочваць гэтыя зразы. І у нас яны зразы называюцца, таму што гэтае слово пайшло
яшчэ, як кажуць, за часам польскім, да? З каронай польскія, но запазычанае слова ад польскага зрэзаць. І яшчэ было як біточкі, калі рабілі. Вось. А калі паехаць ва Ўкраіну, то там яны будуць называцца завіванцы ці кручонікі. Ну, таму што іх таксама завіваюць і скручваюць. І ёсць яшчэ трэцяя форма, такая трэцяя назва – сечанцы. Тут такі цельны кавалак мяса адрезаны, і он павінен тоненька, а там сячэцца мяса і ўжо накладаецца, як мы клёцкі з бульбы рабілі, там ужо зноў-такі вонкавая мясная абалонка, і туды заварочваецца таксама фарш. Фарш можа быць абсалютна розны. У нас такі класічны, як там зразы па-літвінску, але ж можна яшчэ рабіць нават з хрэнам робіць. Вось, такі востранькі, так, можна ўсё што заўгодна. А падаюць у нас будзе, ну, у нас мужчынская сёння пастухоўская страва, ну, няма часу тут варыць грэцкія кашы. Звычайна класічны гарнір, да, зразу, гэта грэцкая каша. Можна пюрэшачку, але мы сёння так, мы будзем разгружацца. Так, а я зараз, напэўна, ўжо буду перамешаю і буду даставаць. Што за мелодыя? Флейта паўднёвых індейцаў. Да? А мелодыя, якая прыйшла на розум такая. А, вось, загучала. імправізацыя. Ну, так, бывае вельмі часта. А потым продкі скажуць, што гэты быў народны хіт. Не, мы продкаў праспявалі тыя песні, гонар таго, што яны нам пакінулі, таму мы іх таксама паўважалі гэтым. Конечно. Так, ну што, трэба, каб крыху яно, канешне, падастыла, а то папалім зараз пальцы. Так, ну што ж, сябры, мы дадалі яшчэ ў наш гэты фарш паніровачныя сухарыкі, і зараз нам трэба сюды убіць тое самае яйка, якое ўжо патрымаў Іван Іванович у руках. Зарадзіў сваю энергію, будзе яшчэ больш смачнейшая наша страва. І трэба ўсё гэта акуратненька перамяшаць. І зараз будзем... Буду іграць. Ось так. Дадаецца музыка, дадаюцца тыя гукі, та энергетыка, якая і заходзіць ад нас абаіх. Гэта ж зноў імправізацыя. Так. Ну, глядзіце, што, будзем спрабаваць. Наш фарш мы кладзем на наше мясо, нашу ялавічыну, і будзем завіваць, так, завіваць ці круціць. Дрэвам. Вось так. Вось так мы завіваем. І зараз, глядзіце, ну, звычайна, гэта ўжо модныя штукі, да? Мы звычайна моднымі штукамі не карыстаемся, але ўсё ж такі тут паспрабуем. Але можа быць нейкая вяровачка перавязваць. Вяровачка, так, Я памятаю, так, на вёсцы, канешне, вяровачка. бабуля, гэтага ж не было. Бабуля рабіла вяровачкай. Ну, а зараз ёсць. Ну, мы і так уже карыстаемся аўтэнтычнымі, звычайна, нейкімі Калі мы ж кажам, што гэта вядомая сасна, якую некалі даўно прыдумаем некую версію, так, легенду сваю, так. Так, Потым палачкі гэтыя будуць у нас таксама. Так, будзем вот так пытаць. складваць.
Ну что, сябры, мы уже апошнюю зразинку нашу завиваем и будем отправлять зараз запечатать ее на пательню. Потребны моцно разогретые пательни, каб мясо захавало все свои якости. Вось, и не распаўзлося нікуды, адразу запечатать, а потым уже зальем крыху вадзічкі, каб потушыць. Потым паклічам пастухоў, я ведаю, дзе ўзяць. А мы самі не справімся, ці што? Не, Патрэбны пастухі. жартую. Да святы Юрае, дзе ж ты бываў? Я по полю хадзіў, людзям жыта радзіў. Я по хатах хадзіў, людзям здароўе насіў. Спявайце, братцы, спявайце. Ну что, нам трэба заліць абавязкова зараз вадзічкай. Вы, калі пажадаеце, можна заліць булёнам нейкім. Але мы вось так вадзічкай, і я яшчэ крыху дадам. Патрэбна, каб вода закрывала іх да палавіны. І яшчэ зробім вось такую прыгажосць. Можна дадаць сюды таматнай пасты, каб было больш весялей і прыгажэй. Адказны момант. Адказны момант. Дастаем наши зразы. Быцца на зубачысткі. Потым вы, калі... Выкарыстаем яшчэ. Так. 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 І памятаю пра зеляніну, якую мы з тобой вельмі паважаем. Ніводныя у нас яшчэ, напэўна. Можна, каб мяса не было тут, як аб зеляніну. Ну, у нас сёння абед дык абед. Кому обедзе, а кому объедзе. У нас обедзе сегодня. Так, я думаю, что можно еще... Поливочкой сделать. Конечно, это самый смак. Были у нас такие пригожие были у нас. Світые. Пах так. Цудоўна. Не можем вам перадаць. Ну, як заўжды. Таму спрабуйце і яшчэ да таго ж не забывайцеся, што можна дасылаць рэцэпты, якія вы ведаеце, на наш e-mail, ён зараз з'явіцца тут, і туды, калі ласка, пішыце. Праяўляйце актыўнасць, не саромейцеся, бо мы вельмі чакаем ад вас таксама зваротнай сувязі. Так, ну што, падлівачкі недастаткова. І зелянінкі. Ось так. Але пастухам, здаецца, такое не рыхтавалі. Не. Давалі кавалак сала, давалі бохан хлеба, яйкі, малака якога з сабой. яйкі, так. Каб ён там ужо сам сабе што хоча. Яешню якую рыхтаваў, калі так. вогнішча планаваў. Таму што, ну, мне здаецца, гэтая больш як святочная. Ну, можа, у пастухоў таксама ёсць свята на Юр'ю, маглі сабе і дазволіць. Ну, яны збіраліся, відаць, увечары. Дзе-небудзь на кастрышчы, на вогнішчы якім. Так, ну што, пасыпаем? Так. Пасыпаем, пасыпаем. Ось так, і там яшчэ ўніз туды кінем, каб яна набрыняла гэтая зеляніна. Гэтым нашым соусам такім. Так, ну што, наразаем. Чапляйте его. Дякуй. Ну? Глядзіце, што атрымалася. Каб не паліцца толькі. Трэба ўсё роўна пачаставацца, то не паверыш потым. Ну як? Смачна. Смачна? Сябры, не стрымлівайце сябе. Спрабуйце гатаваць. Можа, у вас там нейкія будуць іншыя яшчэ інгрэдыенты. Таксама не бойцеся спрабаваць. Ну і што?
Нам час уже развітвацца, і на заканчэнне яшчэ Іван Іванович нам у дуду такую вялікую прыгожую нешта зайграе. Прыгажосць. Ну што, сябры, будзем развітвацца, смачна ўсім есці, усяго самага найлепшага і да сустрэчы. Сустрэчы. Прадукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач.